Хочу привітати вас і себе самого от у гэтым месцы, у Крэве, у Крэўскім замку, які зараз дає надію на якую будучыню, на своє життя у будучыні, бо почалася, дякую Богу, консервація, а може бути, дойде й до реставрації. Чому? Тут я вас вітаю, бо ось тут, за одной со стен гэта замка, за паўночнай сцяной стаяла моя школа, з якой аднойчы наставнік вывеў нас, падвёў вось да гэтых сцен. Наставніка прозвішча было Сукерман, і сказаў: «Вова, ты шчаслівы чалавек, ты нарадзіўся каля камянёў сваёй гісторыі», і развёў рукамі, а вось у мяне сваёй гісторыі няма. Нацыянальнасць – это не толькі кроў. Нацыянальнасць – это культура, у якой ты нарадзіўся і у якой быў выхаваны. Для мяне гэта культура Беларусі. Не лічы на тое, што мой бацька апынуўся тут, у Крэве. Старшынём сельсавета быў цалкам рускі чалавек. Я стаў беларусам, таму што нарадзіўся, як спяваецца ў адной знакамітай нашай песні, тут. Усе ведаюць гісторыю аднаго з ангельскіх брытанскіх каралёў, у якого было тры дачкі, і адну з якіх, Карделію, ён абдзяліў. Геній Шекспіра створив з гэта драму под назвою «Король Лір». Ось у гэтых стенах відбувалися драми по своїм напалі, ніколькі не менше, чим у драмах Шекспіра. Скажем, великий князь Гедимін, состаревши, поділив свою землю поміж сімьох братов. І ось цей замок достався одному з ягоних синів, Альгерду, який при допомозі свого брата Кейстута став великим князем литовським. Після Кейстут допомог і сину Альгердову Ягайля стати великим князем. І що зробив? Ягайла, і він ось тут, в цьому замку, вон там, у князькій вежі, забив Кейстута, а після заточив у вежу Вітаўта, який чудом зрятувався з допомогою жінчини. Як це так? Думав я маленький. Калі б не гэту гісторыю распавёў дзед Ясь. Ну як вот, каб мне нехта з моїх братоў, ну, допамог стаць там, ну, кім заўгодна, невялікім князем. Ну як бы взяў я і забіў гэта чалавека. Ну, нейкая ж павінна быць удзячнасць. Ўсё гэта гісторыя я ведаў з дзяцінства пра вялікіх князёў, пра тое, што тут адбывалася. Дык ось, калі скласці у нейкае цэлае толькі тое, што я зараз вам распавёў, што адбывалася толькі ў гэтым замку, дык тады паўстае
за твоей спиной неразбуранное нечто, не побитое там воинами, не порушенное, а спродвечное нечто белорусское, что и робить этих людей белорусами. И я вдячный Лесу, что я тут народился, бо без Крева я был бы совсем, совсем иншим. Мы отошли от замку недалеко, и за моей спиной теперь это называется Юрьева гора, але это была Ярылова гора. Гора Бога Солнца. Одного из головных богов паганской Беларуси. Тут было капище, и недзе вот тут, под горой, жил Крыва-Крывейта. Головный жрец Великого князства Литовского. Я написал спадання, аповесть про эту гору, про то, что тут отбывалося. У аповесті отбываются довольно драматичные подеи. У аповесті каханы мусить забить свою каханую. И гэта каханага по звычае гэта место так само повинны забить. Але яна нараджае дзіцё и новое жыццё ратуе жыцці гэтых людей. Столькі тут паданняў, столькі тут легендаў. Боже мой, можна было мне нічога не пісаць, просто взяць, перепісаць тое, што я ведаў з дзяцінства. І вось зараз мы ідзем ад замка. Ад замка, ад Юравай гары, якая разам з замкай у мяне цяпер за спінай. І за спінай у мяне царква православная. Увогуле у Крэве было 6 храмаў, што шмат пра што кажа. А паміж касцёлам і царквой синагога. Яна там амаль зараз зруйнаваная, але стаіць. І ще была мячэць. І ўсё гэта ўжывалася ў адным месцы, не ваявала паміж сабой, не білася. Насамрэч, такая еўрапейская талерантнасць тут існавала. Крэва, як бачым, ляжыць у Лахшыне, само паселішча. Цяпер гэта аграгарадок. Некалі сталіца княства. Горад з магдэбургскім правам. Вось цяпер аграгарадок. Дык вось у Першую сусветную вайну, вось тут, дзе ідзе дарога і цячэ рака Крыўлянка, была лінія фронту. На тым баку, на тых пагорках былі нямецкія пазіцыі. Мы туды з вамі яшчэ падыдзем і паглядзім, якія там магутныя бліндажы. А на гэтым баку рускія пазіцыі. І з гэтых пазіцый якраз і білі па Крэўскім замку, і асноўныя пашкоджанні якраз былі нанесены ў гэты час. Ну, немцы неяк там атабрыліся, думаючы, што рускія, паважаючы культуру, ну гэта ж здабытак культурны, Крэўскі замак, помнік, не будуць яго, значыць, бамбаваць, але гэтыя надзеі не апраўдаліся. І аднойчы, зноў жа, там гэта больш відаць, аднойчы з гэтых пагоркаў рускія войскі, гэта ўжо 16-й год, у наступ на тыя нямецкія пагоркі, і там столькі магіл, столькі там накладзена людзей, Господі. Увогуле, тут зноў жа не толькі сюжэты, гэта ўсё ва мне, разумееце, я чаму пра гэта распавядаю, я не пра гісторыю вам распавядаю, пра сябе самога. Тут ваяваў Зошчынка, знакаміты расійскі пісьменнік, рускі пісьменнік. Тут вось адсюль у атаку ішоў на тыя пазіцыі нямецкія жаночы батальён пад камандаваннем Бачаровай. Ну, пра гэта, праўда, напісалі ўжо да мяне.
Так что я туди не зазираю, але усе гэта вот было на этом лапіку землі, якая вот засеяна легендами, як гэтымі сасёнкамі. Пабудлюбівы такі тут на гэтых пагорках жыў народ. І калі я, скажам, знову ж задумываюся про тое, ну чаму я живу так, а не інакш, чаму я такі ёсць, а не інші, то ось таму, што яны такія былі. Некі час, якраз у той час, калі мне выпало ў гэтым свеце з'явіцца, быў шпіталь. І мая маці, 46-й год, лета, у полі адчула, што ёй ўжо як бы час надыходзіць дзіця сваё першае нарадзіць. И повезли ее на коні сюды, а тут не оказалось никого из акушеров, из докторов, и ее завезли у Сморгоне. Вот по той причине я записанный в документе, как человек, который народился в Сморгоне. Увогуле у Креве не было николи, как я уже сказал, надто великих сутычак паміж праваслаўнымі і каталікамі, але рэўнасць у адносінах да сваёй самай справядлівай і правільнай у свеце веры была, безумоўна. І калі будаваўся гэты касцёл, і я тут дапамог нейкімі сродкамі знайшоў, то праваслаўныя, шчыра сказаць, ледзь мяне на праваслаўных могілках не закапалі, так што толерантное то толерантное, але характер есть характер. И тут треба быть обачливым, как народиться и выжить. Церква называется Церквой Александра Невского. Я чаму сюды з вами прыйшоў, бо ёсць адзін эпізод, звязаны ўжо з другой сусветнай вайной, калі святаром папом у гэтай царкве быў спадар Міхась Ліванчук. У яго была дачка і была пляменніца. Міхась Ліванчук за польскім часам перажываў даволі складанае імгненне ў сваім жыцці. Ну і за саветамі таксама і немцы прыйшлі. Тут, дарэчы, стаяў спачатку нямецкі, а пасля літоўскі гарнізон, таксама было не соладка. У 42-м годзе ён паехаў у Мінск да Кубы. І як яму ўдалося, я не ведаю, але ён выпрасіў дазвол на адкрыццё беларускай школы у Крэве. Адкрыў ён гэту беларускую школу пад не надта ласкавымі позіркамі літоўскага гарнізону, але меў дазвол гаутляйтера, і ніхто нічого не мог зрабіць. Ніхто нічого не мог зрабіць, пакуль не прыйшлі акаўцы, значыць, армія краёва. Нікога тут не чапалі, а настаўніка беларускай школы з двумя настаўніцамі, дачкою пляменніцай, вывелі і расстралялі. Я напісаў пра гэта апавяданне такое, прачытаў, аж самому забалела, і взяў, парваў. Бо невядома, якім чынам там узнікла амаль што ненавісць.
да, невядомых мне людей іншых конфессий, іншых поглядов на жыццё, я подумал, что не трэба мне гэта помнить. Хотя, может, и неправильно. Подумал, мы надто шмат увогуле даруем и не помним. А другая история веселейшая и уже связанная с очень недавними годами. В 2010 году, когда я был кандидатом в президенты и вел выборную кампанию, Краска Папа выкликали у идеологичный отдел и спытали, а чому он Владимир Некляев опускает у храм. Поп припух, потому что готовы был у своем житті до любых пытанняў, але до пытання про тое, чаму мы чаму вы вернік опускаете у царку, он не был готов. И он сказал, ведаеце, гэта, ну, не мой дом. Я не могу в гэты дом, як плебаню, замкнуць на ключ, бо гэта дом Господа. И кожны, хто верыць у Господа, в гэты дом можа заходзіць. После того, как он встал на мой бок, я так само стал на его бок, и мы так посябравались, я решил вырешить сакральное для меня питание похования в этом месте того, что станется моим прахом. Планы у меня простые – спалиться и над кривом развеется. У меня на вот верш таки есть понад Юрьевой горой, понад Магеровым полем, понад Крэвской стороной, с неба мой развеете попел, понад Крэвом, где святые для меня погорки усе. Тихо лягу я на тые, куда ветер занесе. Але тут поп сказал, не. Вот гэтага уже не будет. Николи тут никто не палился. Я говорю, я там никто не палился. Вон за саркой Юрова гора там криво-кривейца. Жрец у всех палил. Он говорит, о, поганство не лезем. А что до нашей самой правильной в свете веры, то тут такого не было и не будет. И домовились мы с ним про что? Что я просто николи не буду помирать. Тому этот храм, где меня николи не будут отпевать, но покольки николи не помру, позволил с Крёвским попом, стал для меня самым дорогим местом. Местом не смиротца в Божьем свете. Поглядите, какая яблоня по осеньску пригожая. О. На. Пошли. Я пришел сюда не для того, как снова сказать про войну, а это вот свечение как раз войны, Первой сусветной, бачите тут. Весна 17-го года. Немцы збудовали этот бліндаж перед наступом русских войск. Але я это опущу. Одразу вернулся у час своего маленства. Это было место наших гульню. Вот это наших гульню место. Тут их довольно шмат. И мы гулялися тут, конечно. Ну, во что можно было гуляться? Безумовно, войну. У войну. Тут было вельми шмат зброи. Она до этой поры, коли вот любое поле узарать и патронов на реж. Так вот, тогда мы собирали эту зброю, там и стрельбы соправные, и пистолеты соправные.
и гуляли. У меня верш есть, называется «Кожух». Он довольно долгий, я не буду его весь читать, ковалочек. Патроны мы шукали в блиндажах, и тут лимонкой и забила Леньку. И он и батька с пьяных слез опуха вечером поминками добитый принес до нас под пахую кожух и кинул. На! Хоть не тебе пошитый. Я закричал, я урос плячима у печь, до кожуха боялся докрануться. Сусед просил, возьмите, это ж реш, возьмите, людцы, ну возьмите, людцы. Знемел мой крик, наплыл в очи змрок, и так далее, и скончается верш так, что я вырос, мне хапая пронах, грукочуть по житті годов вагоны. Я помню Леньку, я в ягоных снах на кожуще летаю на ягоных. И Ленька мне з міжзорних завірух стой, далече, что назвы уже немає, отдай, отдай, кричить, отдай кожух. И с каждым сном ближе он подлетает. Вот эта история про кожух, який носил мой сябрук, який после смерти достался мне, стала не только сюжетом этого верша, а одним из наиболее пронизливых и болючих вспоминал. Гора за мной – это не гора, а городище. Тут стоял драуляный замок, коли еще не было того, что позднее называлось Кревским князством, а была Нальшанская земля, и вот князь этой Нальшанской земли керовал ее как раз отсюль. Я иду в бок так званой Костельной горы, по звездках, какие здобыл мой сябр, краязнавца, а понтано улюбленный у Крева Александр Каминский. Менавіта тут стоял первый у Крева костел. А ранее эта гора насупрать замка называлась Перуновой. Город на семи горах. Это место еще для меня значное тем, что вот тут, унизе, жил один сябро моего батьки. Они сябровали, и он частяком сюда ходил, ну, чарку налить. И одной, чи я убачил картину, которую никогда не забуду, они бегали вокруг городища со зброей, с пистолетами, гуляли в войну. Причем я гуляли, стреляли с оправданной зброей, с оправданными патронами. Я жахнулся, а после мне уже поздней пришла в голову думка про то, что люди, которые ужилися лёсом своим, памятью своей, у войну, у забойствы, с этого уже никак николи не могут выйти. И это дотычит не только особных людей, а и целых народов. И той фантастичный час, который мы прожили уже после Другой Сусветной войны, является мне невероятным, некой форткой
у жыцці ўсіх гэтых людзей, іх нашчадкаў, дзе не трэба было адзін за адным бегаць і адзін аднаго страляць. Там унізе яшчэ адна рэліквія, вялікі камень крэўскі. Мы зараз да яго падыдзем. Ды тут, дзе не ступі, пад нагамі акажацца нейкая святыня. Вось гэты так званы, ну што значыць так званы? Просто вялікі, насамрэч вялікі крэўскі камень, это тое, што зверху, можа, толькі якая-небудзь 20-та яго частка, і ён больш за 50 тонн важыць. У багне, вось тут, яшчэ ў маім маленстве, было не прайсці, уся зямелька пад нагамі пружыніла. Ну, багна, это ёсць багна. І вось ёсць легенда, што гэты камень, праваслаўны крэўскі люд, каб развітацца з паганствам, скаціў з Перуновай гары. Уявіце сабе моц крэўскіх людзей, якія здолелі такую скалу узяць і скаціць з гары. Увогуле Крэва праз замак, праз вялікі камень, праз камень, які на гарадзішчы, праз чортаў камень, звязана вось усялякімі легендамі, менавіта з камянямі, тут амаль што не маючы легендаў, там, скажам, пра багну. Ды што пра гэту багну распавядаць? А вось пра тое, дзе людзі могуць сябе выявіць, як асілкі, як ваяры, як змагары, як волаты. Вось пра тое сведчыць і гэтыя камяні, і гэтыя пагоркі, і легенды, якія вякамі вакол усяго гэтага складаліся. Дык вось, калі ты растеш у такім месцы, і ў цябе ёсць людзі, якія табе гэтыя легенды распавядаюць, то ты проста не можаш не пранікнуцца гэтымі мітамі як праўдай. І адсюль маё жаданне міфалагізаваць гісторыю Беларусі, зрабіць яе больш святочнай, больш высокай, ну, не багнай, разумееце, не багнай, у якой ўсё патанае. У 19 годзе, калі я яшчэ быў пад хатнім арыштам, маладыя паэты вырашылі у Крэве пасадзіць дрэва паэзіі, каб каля яго штогод ладзіць імпрэзы паэтычныя. Прыехалі ў Крэва, каб не капаць, знайшлі у канцы нашага поля грушыну, перажагналі і сказалі, што гэта дрэва паэзіі ёсць. Я не супраць, вельмі прыгожая грушына, яна жывая, это зараз просто ўжо восень, дык. Ну, каб давесці, што яна жывая, вось грушы, якія з яе пабляталі. Я там, праўда, пасля з братам пасадзіў дубок, і ўвогуле мы тут збіраемся такую алею зрабіць.
Але я зараз не про тое. Вось у мяне две кнігі. Я зараз узяў у дзедавай хаце. Одна кніга прозы называецца «На ўсякім свеце», і другая кніга паэзіі называецца «Кон». І што ў кнізе паэзіі, што ў кнізе прозы «Наскрозь краю». Просто «Наскрозь». Традыцыйна я тут чытаю які-небудзь верш, звязаны з крывам. Ну, напрыклад, гэты адзін з першых, напісаных мной вершаў. Тут, у крэве, на высокіх могілках, у буянні руты і гарквы на зямлі, змаганай ды незможанай дзед з бабуляй тварам да царквы. Іх жыццё пад манамі і звадамі праплыло, як месяц па вадзе, і ляжаць Іван з алімпіядаю, дзе іх душы? Невядома дзе. У хмурыньках тыхаў, у тумані, на губе крывінку прыкушу. Як твоя душа, мой дзед Іваня, ці знайшла Алімпіну душу, не зболела, крылы не намуліла над царквой маўклівою кружы. Вымытай хусцінкаю бабулінай аблачынка сохне на крыжы. Thank you.